Чаму Грунвальдскую бітву называюць змарнаванай перамогай? Ці сапраўды ліцвіны пабеглі з поля бою? Ці праўда, што Ягайла праз нерашучасць маліўся нон-стоп і не прымаў ніякіх рашэнняў? Ці працавалі тады рыцарскія правілы гонару, у тым ліку датычна абыходжання з палоннымі? Усё цікава. Давайте паразважаем. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Мяне, ведаеце, нядаўна тут папракнулі. У відэа пра Тэўтонскі ордэн я, маўляў, распавядала пра віно, а пра вайну нічога і не расказвала. Калі ласка, сёння мы пагаворым пра Грунвальд, вялікую бітву паміж войскамі ордэна і аб'яднанымі сіламі Польшчы і літоўска-рускай дзяржавы. Сябры, мы вельмі ўдзячныя за вашыя падабайкі, данаты. Калі ласка, стаўце іх болей, падпісвайцеся на наш канал. Нам гэта вельмі прыемна. Дзякуй. Пачынаем. Уявіце сабе спякотны ліпеньскі дзень 15 ліпеня 1410 года. Пашахтаваныя рыцары ўжо не першую гадзіну стаяць у поўным баявым рыштунку і літаральна плавяцца ў сваім метале. А тым часам Польшча і Літва не ідуць у бой, бо незразумела чаму. Кароль Уладзіслаў Ягайла праслухаў адну імшу, пасля другую імшу, і ўрэшце да яго прыбягае Вітаўт, камандуючы літоўскімі харугвамі, з папрокам, што «ну калі ўжо!» І тут прыходзяць пасланцы ад магістра ордэна і прывозяць у лагер ворага 2 мячы. Маўляў, ну што вы там баіцеся, вось вам 2 мячы, давайте уже ідзіце хутчэй. І гэтыя 2 мячы ў польскай гісторыі і культуры сталі пасля сімваламі Грунвальду. Ну, і панеслася. Але перш чым вярнуцца на поле бою, давайте пагаворым, хто, з кім, калі і навошта. Гэта была вялікая вайна 1409-11 гадоў. Вайна, якой магло і не быць, бо зусім нядаўна магістр Ульрых фон Юнгенген дапамагаў Вітаўту ў вайне супраць маскавітаў. А з братам Ягайлам, які ўжо кароль Польшчы на той момант, у Вітаўта былі стасункі так сабе, мякка кажучы, таму што, ну, вы ўсе ведаеце гісторыю пра маму Вітаўта, пра тату Вітаўта, і таму ўсё магло павярнуцца інакш. Але ёсць праблемка. Жамойць ці жмуць, якую кантралюе і не хоча здаваць ордэн. Таму Вітаўт з Ягайлам, як лічаць гісторыкі, і прыдумалі, як вярнуць забраны край. У Жмудзі пачынаецца паўстанне, якое і перарастае ў вялікую вайну. Туды ўпісваецца і Польшча, і Літва, і як кульмінацыя Грунвальд. Насамрэч, не Грунвальд, а Грунфельде – гэта гістарычная назва вёсачкі, ля якой ўсё адбылося. Але яе перапісалі як Грунвальд, і зялёнае поле пераўтварылася ў зялёны лес. Таму літоўцы называюць гэтае месца ўвогуле Жальгерес. А ў нямецкай традыцыі гэта Таненберг, бо побач была вёска і з такой назвай. І ўрэшце непадалёк ёсць яшчэ гарадок з назвай Дуброўна, таму ёсць і яшчэ адзін варыянт – Дубровінская бітва. Трошкі па-беларуску гучыць. Так ці інакш, гэта землі ордэнскай дзяржавы, у якую зайшлі аб'яднаныя сілы палякаў і літоўска-рускія харугвы, што прыйшлі з-за Нарва. Пішуць, што па меры прасоўвання па тэрыторыі ворага Ягайла забараняў гвалты над мясцовым насельніцтвам, то бок такія прэцэдэнты былі. Урэшце, месца бітвы не выбіраў ніхто. Ніводны з праціўнікаў, бо войскі напрост апынуліся максімальна блізка адно ад аднаго. Таму ніхто з бакоў тады не клапаціўся пра нейкія ўмацаванні ці нават пра воўчыя ямы супраць конніцы. Кажуць, гэта міф 16 стагоддзя, і пад Грунвальдам іх насамрэч не было, бо іх не паспелі выкапаць. Але ўсё ж такі, колькі там было народу? Колькасны склад удзельнікаў, роўна як і хада бітвы, гэта вельмі тонкі лёд, на якім дужа проста паслізнуцца. Ёсць абсалютна шалёныя лічбы пра 83 тысячы ў тэўтонаў і ажно 163 тысячы ў антыкрыжацкай кааліцыі. Але гэта, канешне, фантазіі. Па мерках сярэднявечча такая армія была проста немагчымай. Па іншых падліках на баку ордэна было 27 тысяч, а супраць 39 тысяч. Ёсць і больш сціплыя лічбы, але суадносіны больш-менш зразумелыя, недзе 2 да 3. Дарэчы, вызначэнне «на баку ордэна» не
выпадковыя, бо саміх братоў-рыцараў у белых плашчах з крыжамі было ўсяго некалькі сотняў. А вось рэшта гэта былі добраахвотнікі і найміты з Еўропы, а таксама леннікі, у тым ліку з польскіх земляў. Напрыклад, найміты з Бельгіі, з Багеміі ваявалі па абодва бакі. У кожным разе бітва была сапраўды вельмі маштабнай для таго часу. Прасцей палічыць паводле харугваў, хто і адкуль пад'ехаў на гэты махач. На баку тэўтонаў налічваюць 22 народы з папраўкай на тагачаснае разуменне народаў, то бок ваяры ад Вугоршчыны да Швецыі. Гэта быў вынік паспяховага піара і працы рэкрутынгавых цэнтраў па ўсёй Еўропе. А па баку антыкрыжацкай кааліцыі было 50 польскіх і 40 літоўскіх харугваў. Літоўскіх, бо іх прывёў Вітаўт, але самыя харугвы, калі мы чытаем, былі з Коўна, з Віцебска, Полацка, Ваўкавыска, Берасця, а таксама з Белза, Львова, Старадуба, Уладзіміра, Кіева, Смаленска і гэтак далей. І не забываем таксама пра маіх любімых татараў. Іх прывёў сын Тахтамыша, Джалал-адзін. І трэба было неяк адрозніваць сваіх ад чужых, бо гэта толькі ў кіно ўсе крыжакі ў белых плашчах. Таму Ягайла загадаў сваім начапіць пазнакі з саломы на плячо. Вельмі дзейсна і вельмі эканамічна. А ўся бітва трывала ад 3 да 10 гадзін. Першым актам была сеча крыжакаў з коннымі аддзеламі Літвы і Русі. І ўрэшце тыя пачалі ўцякаць. Палякі любяць пасмейвацца з гэтага, але вядомы ліст, скіраваны праз пару гадоў ужо новаму магістру, які не быў на бітве, ад бывалага рыцара, які перасцерагае: не трэба купляцца на падманныя ўцёкі, бо так ужо было ў вялікай бітве. А ў той вялікай бітве пад Грунвальдам крыжакі адчулі, што перамагаюць, кінуліся наўздагон, і гэта было пачаткам іх канца. Пераслед харугваў Вітаўта зламіў шэрагі крыжакаў і самую логіку вядзення бітвы, бо палякі на той момант у бой яшчэ нават не ўступілі. А калі ўступілі, ворагу ўжо аказалася так трошкі цяжкавата. Тым больш Літва і Русь вярнуліся ў справу. Дарэчы, крыжацкая артылерыя з каванамі і каменнымі ядрамі не праявіла сябе ніяк. Пішуць, што порах быў сыры праз дождж, які прайшоў папярэдне. Канешне, у апісанні самой хады бітвы мы часта маем справу з рамантычным падыходам аўтараў. Напрыклад, драматычны момант пра кракаўскую харугву, якую выраніў польскі рыцар, і здаецца, гэта канец, але яе тут жа падхапілі. Альбо пра тое, як Тэўтон Дыпольд Кёкерыц амаль даскакаў да назіральнага пункту Ягайлы і ледзьве не забіў караля, але таго уратаваў сакратар Збігнеў Лясніцкі, у будучым адзін з наймагутнейшых палітыкаў Польшчы. Хто ведае, ці не сам Лясніцкі пасля замовіў сабе такую класную біяграфію. Бо нават Ян Длугаш, праз якога мы ведаем шмат падрабязнасцяў, сам не быў на бітве, ваяваў ягоны бацька, а ён мог толькі распытаць ды выбраць тое, што яму падабаецца. У кожным разе гэта быў той час, калі вайсковыя лідары бралі непасрэдны ўдзел у вайсковых дзеяннях. З бункеру ніхто тады не ваяваў, не кіраваў, усё было тут і зараз, офлайн. Літаральна, як на карціне Яна Матэйкі, дзе можна ўбачыць Вітаўта з шалёнымі вачыма, узнятым мячом, ці момант забойства Ульрыха фон Юнгенгена. Магістр сам павёў 16 харугваў ордэна ў бой, каб падняць баявы дух рыцараў, але быў забіты. А пасля былі розныя версіі, хто ж менавіта яго забіў. У якасці доказаў розныя ваяры пасля прыносілі асабістыя рэчы магістра, якія дасталіся ім, а фрагмент ягонага плашча быў нават перашыты на арнат ксяндза ў нейкі там касцёл. На фінальным этапе рыцары спрабавалі наспех збудаваць Вагенбург. Гэта такая перасоўная фартэца з вазоў, тэхналогія, якой пазней удала карысталіся запарожскія казакі. Але гэта была ўжо агонія. Тая фартэца стала для іх апошняй пасткай. У бітве, апроч магістра, загінула ўся ордэнская эліта. Вялікі маршал, вялікі комтур, яшчэ некалькі сотняў ордэнскіх братоў. Цікава, што быў яшчэ момант забойства палонных. Не ўсіх, бо за выкуп усё ж адпускалі, але асобных. Паводле хронікаў, некаторыя тэўтонскія рыцары ўжо ў палоне спецом нарваліся. Яны абражалі пераможцаў апошнімі словамі, і, магчыма, яны проста не маглі сцярпець паразы і жыць пасля гэтага ўсяго.
А да некаторых, напрыклад, у Вітаўта былі свае рахункі. Так ён пазнаў Маркварда фон Зальцбаха, які некалі абразіў ягоную маці і адмовіўся выбачацца. Дык вось, такіх як гэты чалавек, проста выводзілі ў жыта і сціналі галаву. І ўрэшце у крыжацкім лагеры пераможцы знайшлі бочкі з віном. Але Ягайла ён наогул не піў. У нас пра гэта быў, дарэчы, відос, гляньце. І ён, ведаеце, што зрабіў? Ён загадаў разбіць бочкі, бо баяўся, што войска нап'ецца. І вось пабеглі гэтыя ручаі віна, змяшаліся з ручаямі крыві. Романтычна, але так горка. Так і скончыўся гэты спякотны дзень. Можна сабе пафантазаваць, як Вітаўт з Ягайлам гулялі па тым яшчэ нястыглым полі, па змроку і разважалі, што ж далей. Бо Марыенбург, сучасны Мальбарг, сталіца ордэну, быў зусім побач, там каля сотні кіламетраў усяго. Улічваючы, што сілы ворага былі разбітыя, можна было ісці без напругі дні 3-4 і ўсё. Але чамусьці, чаму гэта пытанне, гэты час быў упушчаны. І пакуль войска ішло, Генрых фон Плауэн, будучы магістр, паспеў падрыхтаваць гэтую мега-цвярдыню да абароны. Аблога Марыенбурга доўжылася з 25 ліпеня па 19 верасня і зусім не мела поспеху. Кааліцыя была ўжо стомленая, патрапаная, патрэбны быў адпачынак, плюс рэсурсы на ўсю гэтую масу народу, ды і самога досведу вялікіх аблогаў проста не было, бо адкуль яму было ўзяцца. А найміты бухцелі, маўляў, хутчэй бы ўжо атрымаць зарплату, чаго мы тут все сядзім. А там далей пачалася эпідэмія дызентэрыі. Карацей, аблогу знялі, а ўся справа скончылася Торунскім мірам 1411 года. Ордэн на той момант ужо вярнуў шмат якія землі, замкі. Літва атрымала жмуць, а вось Польшча, і гэта цікава, яна атрымала ўсяго толькі добжынскія землі, такі суцяшальны прыз. Так, ордэн быў зламаны у вайсковым сэнсе, але гэта была далёка не апошняя вайна з крыжакамі. Таму ў польскай гістарыяграфіі часам і пішуць пра змарнаваную перамогу і літоўскую інтрыгу. Маўляў, Вітаўт з Ягайлам павырашалі справу так, каб вярнуць жмуць, сваё блізкае, а польскія інтарэсы занядбалі. Ну што ж, але адназначна тое, што бітва ўсё ж была пераломнай. Дынастыя Ягелонаў загучала па ўсёй Еўропе як нешта саліднае, статуснае, а самая ж бітва надоўга стане сімвалам, і нават тое самае палатно Матэйкі ў вайну будуць расшукваць нацысты, бо ім, бачце, балела ажно праз 500 год. Але яго надзейна схавалі, таму і сёння вы можаце яго ўбачыць, калі прыедзеце ў Нацыянальны музей у Варшаву. Яно сапраўды ўражвае. Раю. А на сёння, напэўна, ўсё. Я з вамі развітваюся. Не забывайцеся пра нас. Падабайкі, данаты, падпіска. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.